Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі і значыць час для гульнявых навін. Stalker 2 на гэтым тыдні атрымае першы патч з выпраўленнямі, а таксама машынны пераклад тэкстаў на беларускую, што добрага і кепскага ў буйным рэлізе RPG Evote ад Obsidian. Ну і канешне, пазнаёмімся з бліжэйшымі рэлізамі і анонсамі. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі лайк, ну і канешне, абавязкова даглядзіце відэа да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Погнали! Пакуль карыстальнікі сутыкаюцца з шматлікімі анамаліямі ў Stalker 2, як тут называюць не толькі фізічныя з'явы, але і прыколы ад рухавіка і распрацоўшчыкаў, GSC Game World ваўсю працуе над першым паслярэлізным патчам для шутара. Ён павінен з'явіцца ўжо на тыдні, магчыма, нават раней за выхад гэтага відэа. Там наладзяць працэс вылучэння памяці, каб вырашыць праблему з раптоўнымі вылетамі. Часцей за ўсё яны маюць дачыненне да рэндэрынгу і кат-сцэн у квестах. У мяне жа, напрыклад, гульня за вечар у пару гадзін мінімум 2 разы вылятае з памылкай ад Unreal Engine. Таксама выправіць багі, звязаныя з асноўнай галоўнай місіяй, напрыклад, знікнуць збоі, якія блакуюць прасоўванне па сюжэце недзе прыкладна на 30 плюс гадзіне. NPC навучаць не захрасаць у аб'ектах, паправіць зноў жа кат-сцэны і некарэктныя квеставыя маячкі. Да гэтага пафіксяць некалькі геймплейных і балансных момантаў. Напрыклад, зменяць кошты на зброю з убудаванымі апгрэйдамі, а NPC навучаць нармальна сябе паводзіць падчас выкіду. Візуальным эфектам у цэлым падвысяць якасць і стабільнасць, паправяць збоі, якія адносяцца да карыстальніцкага інтэрфейсу. Да прыкладу, квеставыя апавяшчэнні будуць правільна адлюстроўвацца падчас дыялогаў. Распрацоўшчыкі таксама атрымалі скаргі і на сістэму A-Live з мёртвымі зонамі кантралёраў. Але гэтыя праблемы вырашаць у будучых ладках, у якіх пакуль няма тэрмінаў выхаду. У прынцыпе, ёсць інфармацыя, што гэтая сістэма A-Live, якая кіруе жыццём наваколля, увогуле адключана праз праблемы. І нягледзячы на гэта ўсё, Stalker працягвае радаваць сваёй статыстыкай. За 2 дні пасля рэліза быў прададзены 1 мільён копій гульні. Пры гэтым распрацоўшчыкі адзначаюць, што ў Game Pass прыгоду ў зоне паспрабавала ў разы больш чалавек. Добрым паказчыкам з'яўляецца і тое, што за 5 дзён у тым жа стым онлайн-гульні не толькі не прасядае, як гэта часта бывае з праектамі, а і нават хоць і не нашмат, але ж абнавіў максімум, дайшоўшы да 121 000 у вечар нядзелі. І апошняя з навін ужо ідзе праца над машынным перакладам тэкстаў гульні на беларускую мову з ручной праўкай, і праз пару дзён свет павінен убачыць гэты мод. Яго распрацоўкай займаецца той жа чалавек, які дагэтуль рабіў вядомы беларусізатар на Baldur's Gate 3. Сачыце за Відзікам не толькі ў YouTube, але і ў Telegram і на ўласным сайце Vidzik.org, каб не прапусціць гэты рэліз. Заходнія выданні апублікавалі прыв'ю Evote, як падаецца, даволі рана, бо рэліз адбудзецца толькі ў лютым наступнага года. Аглядальнікі пагулялі некалькі гадзін і падзяліліся сваімі ўражаннямі. У Evote глыбокая прапрацоўка свету і складаная сістэма дыялогаў у найлепшых традыцыях Obsidian, напісалі аглядальнікі. У гульца ёсць вялікая свабода ў даследаванні лакацый, а яго рашэнні штучна не абмяжоўваюцца. Можна свабодна адыгрываць як дабрака, так і вельмі жорсткага чалавека. Гэта вам не Dragon Age. Дыялогі ў Evote адчуваюцца больш натуральнымі і менш карыкатурнымі ў параўнанні з Outer Worlds, мінулай гульні Obsidianаў, адзначыў журналіст Еўрагеймер. Кожны персанаж яму падаўся жывым, дзякуючы унікальным рэплікам, а ўласнай гісторыі ёсць і ў несюжэтных NPC накшталт гандляроў. Падчас прыгоды гулец можа прымаць і маштабныя і дробныя рашэнні, якія ўплываюць на праходжанне. Аглядальнікі ацанілі гэта, адзначыўшы, што такі падыход падвышае агульную уцягнутасць у працэс. Баявая сістэма пакідае станоўчае ўражанне, ёсць некалькі розных стыляў бойкі з выкарыстаннем мячоў, молатаў, лукаў і заклёнаў. А каму робіцца млосна ад выгляду з вачэй, можна ўключыць рэжым ад трэцяй асобы. Журналісты высока ацанілі анімацыі персанажа падчас руху і бітваў. Гэта станоўча адбіваецца на геймплеі ў цэлым, паколькі кіраваць героем прыемна. А кампаньёны здаліся запамінальнымі з-за выразных характараў і глыбокай інтэграцыі ў гульнявы свет. Аднак за некалькі гадзін ацаніць сувязь са спадарожнікамі ў поўнай меры ўсё ж не ўдалося. Адзін з мінусаў Evote – мала магчымасцяў па кіраванні гэтымі самымі спадарожнікамі падчас бою. З-за гэтага іх паводзіны часам выглядаюць даволі нязграбнымі. Таксама яны лезуць са сваімі падказкамі, як знакаміты раздражняльнік Atreus God of War. Спадзяюся, гэту функцыю можна будзе адключаць у наладах. Evote нельга назваць прамым аналагам Skyrim, напісаў аўтар Еўрагеймер. Па яго словах, RPG сумяшчае ў сабе вядомыя ідэі з розных гульняў, сярод якіх Dishonored і Mass Effect.
У праекце няма нейкай яскравай разынкі, якая б рэзка вылучала яго на фоне іншых ролевых прыгод, палічылі аглядальнікі. Evolved не прывносіць рэвалюцыйных змен у жанр, але умела спалучае ў сабе патрэбныя элементы. Рэліз Evolved на ПК і Xbox адбудзецца 18 лютага 2025 года. Нагадаем, што месяц акажется незвычайна насычаным на рэлізы. Тут табе і Kingdom Come Deliverance 2, і Assassin's Creed Shadows, Monster Hunter Wilds, і Sid Meier's Civilization 7. На гэта кіраўнік распрацоўкі адказала, што ў наш час геймеры заўсёды могуць знайсці нешта цікавае і, пэўна, ужо ніколі не будзе месяца вольнага ад рэлізаў. Але яна ўпэўнена, што Evolved зможа заняць сваё пачэснае месца сярод іх. Класічную RPG Obsidian ацанілі ў ажно $85 у польскім рэгіёне, украінскі недалёка дайшоў 73. У Беларусі недаступна, але будзе ў Game Pass ад першага дня, і гэта выглядае як спосаб зберагчы грошы ўсім аматарам ролевых гульняў. Польская каманда Stewart Industries, стваральнікі някепскай навукова-фантастычнай прыгоды The Invincible, прадставілі свой наступны праект Dante's Ring. Трэба адзначыць, што на гэты раз выдаўцом выступае невядомы ўжо 11-біт Studios як з непераможным, а самі распрацоўшчыкі. Экшн-РПГ, дзе вы адзін са смельчакоў, што адважыліся даследаваць ланцуг вулканаў. Яны выглядалі патухлымі, але першае ўражанне казалася зманлівым. Галоўны герой павінен выратаваць як мага больш жыццяў і не згінуць сярод струменяў лавы, пажараў і землетрасенняў. Цяпер робіцца зразумелая адсылка назвы Dante's Ring да кругоў пекла па Данте. Вам трэба будзе змагацца са стыхіямі пры дапамозе рыштунку ў падобным рэтра-футурыстычным стылі на Invincible. У працэсе трэба вырашаць мудрагелістыя галаваломкі, а таксама збіраць і ашчаджаць рэсурсы. У раннім доступе можна будзе здзяйсняць вылазкі з хаба, карыстацца экіпіроўкай, гаварыць з выратаванымі людзьмі на базе і прымяняць інструменты. Распрацоўшчыкі абяцаюць дадаваць новыя лакацыі, спосабы перамяшчэння і міні-гульні. Канцоўка з'явіцца толькі па паўнавартасным рэлізе ў 2026 годзе. Ранні жа доступ Dante's Ring з'явіцца ў Steam у 2025 годзе. Даступна ў Беларусі. Студыя Виндап падзялілася кадрамі з чароўнага 3D-платформера Halo. Свет гульні навеяны скандынаўскім фальклорам. Завязка простая, добрая ведзьма захварэла, і яе фамільяры адпраўляюцца на пошукі лекаў. Галоўная гераіня – адважная мышка, якой трэба будзе збіраць інгрэдыенты і варыць гаючыя зеллі. Звераня пабывае ў чарадзейным лесе, у ціхага возера і ў суровых гарах. У мышаня ёсць магічны заплечнік у выглядзе жабкі, які дапамагае не толькі запасіць рэсурсы, але і вырашаць загадкі. Вашыя добрыя справы зменяць свет і яго насельнікаў. Гуляць можна будзе аднаму альбо ў кааператыве за адным устройствам ці па сетцы. Адважная мышка скочыць, бегае, ездзіць на зайцатрусах і лётае, як той чалавек-павук з дапамогай чырвонай стужкі. Невядома, калі Halo выйдзе, але пацверджана на ПК і кансолях. У Беларусі даступна. Перайдзем да нешматлікіх рэлізаў бліжэйшых дзён. У гэтым месяцы стартуе ранні доступ да гульні New Outline ад чэшска-украінскай студыі Dreammate. Раней ён атрымаў дэмаверсію ў рамках фэсту Steam, і распрацоўшчыкам давялося ацаніць водгукі гульцоў. Таму было вырашана выпусціць раннюю версію, каб дапрацаваць і палепшыць праект на аснове меркаванняў геймераў. New Outline – гэта тактычная ролевая гульня з пакрокавымі баямі ў свеце стымпанку, дзе тэхналогіі сустракаюцца з магіяй. Галоўны герой апынецца ў горадзе Новы Свет, месцы трыумфу прагрэсу і тэхналогій, але ў той жа час гэта свет сегрэгацыі, няроўнасці і карупцыі. Як бы нічога новага. Мы павінны знайсці лекі ад жалезнай чумы. Для гэтага герой будзе змагацца, выкарыстоўваць хітрыкі і дыпламатыю. Рэліз пакуль што намечаны на ПК і кансолях, а вось ранні доступ стартуе 26 лістапада. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Neon Blood – новая кіберпанкавая ролевая прыгода. Пасля трэцяй сусветнай вайны ад цывілізацыі застаўся толькі адзін мегагорад – Вірыдыс. Ён падзелены на два вялікіх раёны – шыкоўны Брайт-Сіці і антыутапічны Бланд-Сіці. Галоўны герой – былы коп Аксель Маккоін, які адыграе ключавую ролю ў рэвалюцыі. Вы зможаце свабодна даследаваць Вірыдыс. Мегагорад складаецца з разнастайных лакацый, такіх як неонавы раён Хантер-Хевен, футурыстычны Брайт-Сіці і
извилістыя туннелі падземкі. Па словах распрацоўшчыкаў, Viridis хавае сотні таямніц. Баявая сістэма ў Neon Blood пакрокавая. Распрацоўшчыкі з Chaotic Brain чэрпалі натхненне з японскіх RPG. Аксель б'ецца не адзін, яму дапамагаюць саюзнікі. У бітвах можна выкарыстоўваць навыкі і прадметы. Самая яркая асаблівасць гульні – эклектычны візуальны стыль. Мастакі сумясцілі піксель-арт і сучасную 3D-графіку. Neon Blood выходзіць 26 лістапада на 3 асноўных платформах і Switch. У Беларусі даступна, як і дэмка гульні. Звярніце ўвагу на наяўныя лакалізацыі. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта vidzik.org. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсарам з Патрэона YouTube-канала Рудзі, які зрабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і уласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і записывайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!